Кніга паўторанага закону, раздзел 33. Вось гэта дабраславенне, якім дабраславіў Майсей, чалавек Божы, сыноў Ізраіля перад сваёй смерцю. І ён сказаў: Господ прыйшоў з Сіная і з Сеіра з'явіўся ім. З'явіўся з гары Паран і прыбыў у Мерыбу каля Кадэса, з яго правіцы агонь палае. Сапраўды ён любіць народы, усе святыя яго ў руцэ яго і тыя, якія туляцца да ног тваіх, слухаюцца навукі тваёй. Закон даў нам Майсей, спадчыну супольнасці Якуба, і быў выбраны ў Ізраілі цар на сходзе князёў народа разам з пакаленнямі Ізраіля. Хай жыве Рубен, і хай не ўмірае, хоць ён невялікі лікам. Гэткае дабраславенне для Юды. Выслухай, Господі, голас Юды і прывядзі яго да народа свайго. Рукі яго ваяваць будуць за яго, а ты ўспаможца яго будзеш. Пра Леві таксама сказаў: Твае Тумім і Урым дай чалавеку святому твайму, якога выпрабаваў ты ў масе, і з якім спрачаўся ля водаў Мерыбы. Ён пра бацьку свайго і маці сваю сказаў: Не ведаю вас, і не ведаю братоў сваіх, і дзяцей сваіх не ведае. Так берагуць яны словы твае і запавет твой захоўваюць. Будуць вучыць яны пастановам тваім Якуба і закону твайму Ізраіля, і будуць паліць кадзіла для ноздраў тваіх і цэласпаленні на ахвярніку тваім. Дабраславі, Господі, моц яго, ды прымі творы рук яго. Стаўчы сцёгны непрыяцелям яго, і тыя, што зненавідзелі яго, хай не падымуцца. Пра Бэньяміна сказаў: Улюбёны Господам будзе пражываць упэўнена з ім. Узвышні будзе апекавацца над ім увесь дзень, і супачыні ён на руках яго. Пра Язэпа таксама сказаў: Дабраславёна Господам зямля яго, дарамі неба, расою, ды тым, што ў бездані падзямельнай, пладамі сонца і дарамі месяцаў, багаццем гор адвечных і дарамі ўзгоркаў векавых, пладамі зямлі і багаццем яе. Дабраславенне таго, хто аб'явіўся ў кусце, сплывуць на галаву Язэпа і на галаву пасвячонага пасярод братоў сваіх. Прыгажосць яго, як першароднага быка, і рогі яго, рогі адзінарога. Імі забадзе народы аж да канца зямлі. Такая шматлікасць Эфраіма, і такія тысячы Манасы. Пра Забулона сказаў: Цешся, Забулон, у выхадзе тваім, а ты, Ісахар, у палатках тваіх. Паклічуць народы на гару, там будуць складаць ахвяры справядлівасці. Яны будуць спажываць шчодрасць мора, быццам малако, і багацці, схаваныя ў пяску. Пра гада вось што сказаў: Дабраславёны, хто пашырае гада. Як леў ён адпачывае, разрывае ён плячо і галаву. І ён бачыць пачаткі для сябе, бо там была змешчана частка правадыра, і быў ён з князямі народа, і рабіў справядліва перад Господам, і прысуды яго разам з Ізраілем. Пра Дана гэтак сказаў: Дан і львянятка, якое выскоквае часта з Басана. Пра Нефталі сказаў: Нефталі перапоўнены спагаднасцю і поўны будзе дабраславення Господавага, завалодае морам і поўднем. Пра Асера вось што сказаў: Дабраславёны Асер між сынамі. Ён будзе падабацца братам сваім і будзе мачыць у алеі нагу сваю. Жалеза і медзь засаўкі твае, як дні твае, сіла твая. Няма другога такога, як Бог Ешыруна, які ідзе па небе на дапамогу табе ды ў славе сваёй па воблаках. Прыбежышча Бог адвечны, абарона рукі вечныя. Ён выганіць перад табою ворага і скажа: знішчы. Ізраіль будзе жыць бяспечна, вочы Якуба бачаць перад сабою зямлю, багатую хлебам і віном, і нябёсы яго сыплюць расу. Шчаслівы ты, Ізраіль, хто ж падобны табе? Народ, зберагаемы Господам. Ён шчыт абароны тваёй і меч славы тваёй. Ворагі твае скараюцца перад табой, і ты будзеш таптаць іх каркі.